Дзень Канстытуцыі – своеасаблівае свята ў беларускім календары з чорнай жалобнай стужкай. У Беларусі яго святкуюць ціха, амаль незаўважна, ніяк не ўспамінаючы гісторыю Дня Канстытуцыі. А для нас 15 сакавіка гэта нагода казаць і пра мінулае, і кідаць погляд у будучыню. А яно у праекце Канстытуцыі новай Беларусі. Для астанкаў гэтай улады галоўны вораг – гэта альтэрнатыва, любая. І праект Канстытуцыі новай Беларусі – гэта самая моцная і сістэмная альтэрнатыва. Яна знішчае чалавека-ненавісную сістэму, створаную беларускім рэжымам, і пазбаўляе будучыні яе архітэктараў. Праект КНБ – гэта чарцяжы дома для 9 мільёнаў грамадзян, падаткаплацельшчыкаў, выбаршчыкаў. Дома бяспечнага, камфортнага, у якім хочацца жыць. Канстытуцыя Лукашэнкі ж, пашытая па лекалах уседазволенасці і правога бязмежжа, гэта чарцяжы для пабудовы турмы, у якой пануе страх, прыніжэнне, адсутнасць справядлівасці і законнасці. Што важна ведаць аб праекце Канстытуцыі новай Беларусі? Давайте уявім, што на сумленных, свабодных выбарах прэзідэнтам Беларусі абралі Святлану Ціханаўскую ці Алеся Бяляцкага. Што яны не змогуць зрабіць у адпаведнасці з праектам Канстытуцыі новай Беларусі? Першае. Узначаліць выканаўчую галіну ўлады. Знаходзіцца ў прэзідэнцкай рэзідэнцыі больш за 2 тэрміны. Выдаваць дэкрэты, указы, якія валодаюць сілай закона. Распараджацца бюджэтам краіны, прызначаць дэпутатаў і выкарыстоўваць тэлефоннае права. Вы заінтрыгаваныя? Жадаеце даведацца больш? Тады заходзьце, калі ласка, на сайт Прастора. Са святам, Беларусь и белорусы! Новую Конституцию мы напишем без тебя, самозванец!